Добрый вечер. Пакуль падключаемся, хочацца праверыць гук. Скажыце, калі ласка, ці чуваць, ці бачна ўсё, перад тым, як пачнем, каб всё было окей з гукам і з карцінкай. Так. Чакаю каментароў. Так, окей. Калі всё окей з гукам, то можам пачынаць. Дзякуй вялікі, што далучыліся да нас сёння. Так, сёння мы, правядзем онлайн-лекцыю з Валерыяй Чарнаморцавай пра Ларысу Генюш. Сёння 7 красавіка, дзень памяці Ларысы Генюш, таму дата абраная не выпадкова. Я хачу перад тым, як мы пачнем, нагадаць правілы бяспекі. Калі ласка, калі нас хтосьці глядзіць з Беларусі, мы прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі. Выдаляйце гісторыю праглядаў, будь ласка, і вельмі прашу не пісаць в чат пра вас нейкую інфармацыю, якая там з якога вы горада ці яшчэ нейкую іншую інфармацыю, якая б магла паказаць, хто вы і адкуль. Таксама вельмі прашу не падпісвацца в Ютубе, в вашых Google аккаунтах вашымі сапраўднымі імёнамі з прозвішчамі. Гэта зараз небяспечна. Вось кароткае такое нагадванне, каб всё было добра і бяспечна для вас. Так, я так разумею, што наша лектарка гатовая падключацца. Лера, привіт. Добрый день. Добрый вечер. Клас. І прэзентацыя, так? Таксама зараз з'явіцца на экране. Я перадаю слово, в прынцыпе. Адзінае, што хачу сказаць. Падзякаваць Валерыі за лекцыю можна на нашым Buy Me Coffee, адправіўшы нам буську, 2 буські, 3 буські, колькі зможаце. Зноў-такі нагадванне, калі вы в Беларусі, у вас беларускія карткі, калі ласка, не трэба данаціць нам. Але калі вы за мяжой і в бяспецы і можаце дапамагчы, то мы будзем удзячныя. І таксама в канцы лекцыі у нас застанецца час на пытанні, то калі яны ў вас будуць узнікаць па ходу, пішыце іх в чат, і мы будзем іх потым чытаць усе і задаваць Валерыі, і Валерыя на іх адкажа. Валерыя, перадаю слова. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Прывітанне ўсім. Дзякуй, што далучыліся. Можа быць, хтосьці будзе глядзець у запісу. Але для нас проста было вельмі важна адзначыць, для мяне персанальна, адзначыць сёння гэты дзень, дзень памяці 7 красавіка 83 года. Ларыса Генюш пайшла ў нябёсную Беларусь. Як кажуць хрысціяне, яна была хрысціянкай, нарадзілася ў вечнасць. І таму мы сёння робім такую сустрэчу. Можна сказаць, лекцыю, але гэта будзе вельмі такая персанальная для мяне лекцыя. Я нават адразу раскажу, чаму. Уласна, дарэчы, 7 красавіка па старым стыле праваслаўныя адзначаюць дабравесце, і гэта вельмі важна, і важна было ў тым ліку і Ларысы Генюш, якая была шчырай адданай праваслаўнай хрысціянкай. Кажуць, што на вялікія святы Гасподзь забірае сваіх людзей. І сапраўды гэта так і было. Ларыса Генюш была сапраўды не толькі нашай вядомай велізарнай беларускай паэткай, сакратаркай БНР, зняволенай ГУЛАГу. Яна і дысідэнткай, зусім нядаўна выйшла відэа пра беларускіх дысідэнтаў. Яна была шчырай праваслаўнай хрысціянкай і
як і я зрэшты, для мяне гэта такі прыклад жыцця. І вось хачу адразу распавесці такую персанальную гісторыю. 3 гады таму, калі я патрапіла на валадарку, то мне у камеру мае сябровачкі пераслалі вось гэтае фота. Вот вы бачыце, в прынцыпе, такое ж самае фота, як у нас на застаўцы, але гэта фота з валадаркі, таму што мне прыслалі фота бабулі. І строгія цэнзурёны нічога не заподозрылі, просто перадалі мне гэтае фота. Вось оно ў мяне было з сабой вось у камеры на валадарцы і вельмі мяне натхняла. Распачнем мы. Я хачу прапанаваць распачаць. У нас была думка распачаць з песні, але вырашылі распачаць проста з голасу самой Ларысы Антонаўны. Просто хачу, каб вы яе паслухалі. Адкінуўшы ў бок блытаніну чужых надакучлівых слоў, іду я старой каляінай, забытаю сцежкай дамоў. І кожны мой крок то памяць, позірк сустрэча з былым. Раны старыя паляць, боль вочы грызе, як дым. І чую, як мёдам ліпнёвым з вуснаў жанчыну любой льецца радзімая мова і гоіць незлечаны боль. Хачу на пачэснае месца ля вышытых ручнікоў за стол наш дубовы сесці і склікаць у застолле сяброў. І, кінуўшы сэрца насустрач, другія агнём разбудзіць, і хлеба духмяную вусту пароўні усі. Зямлі, гаспадар. Сапраўды, для Ларысы Антонаўны зямля, беларуская зямля, гэта было вельмі важна, як і для ўсіх беларусаў. Хаця, як і мы зараз, шмат хто з нас адарваныя ад зямлі, яна таксама доўгі час была эмігранткай, была у 11 гадоў яна пражыла ў Чэхіі, у Празе. І пасля доўгі час яна яшчэ 8 доўгіх гадоў была распятая, як сэрца распятая за Беларусь на вось гэтых заінелых дратах поўначы. Яна была ў гулагу, яна была у коме, у інце. І пра гэта мы таксама троху пазней пагаворым, але, напэўна, пачаць трэба з кароткай біяграфіі. Дзякуй Богу, ўжо дастаткова шмат распаведзена. Я буду распавядаць, можа быць, з нейкімі сваімі то, што важна мне. Гэта фотаздымак, які зроблены уласна мной. Гэта жлобаўцы. Так пачынаецца яе знакамітыя ўспаміны. Калісьці яны называліся «Споведь», зараз перавыдадзеная беластоцкімі беларусамі камунікатам і таксама агучаная таксама пад назвай, іншай назвай «Птушкі без гнёздаў». І вось пачынаецца гэтыя знакамітыя ўспаміны. Добрословенный родный дом, где бацькі и вся дорогая сям'я. Благословенный маленькі кусочак родной бацькавай зямлі на вялізнай планеце Зямля, які называўся Жлобаўцы. Прычым называўся, таму што зараз яго ўжо няма, вось там купа камянёў, вакол все зарослае. Мы рабілі там прыборкі, мы рабілі там нейкую такую добраўпарадкаванне, нельга сказаць. Там застаўся адзін ганак. У мяне ёсць яшчэ некаторыя фотаздымкі, но не магу, як вы разумееце, там групавыя фотаздымкі не магу падзяліцца. Але мы доўгі час у гэтыя жлобаўцы, дакладней месца, дзе была родная хата бацькоўская Ларысы Антонаўны,
нават прывозілі людзей. У нас былі такія вандроўкі, называліся Тэра Геніус, зямля геніюш ці зямля генію. Ну, альбо пазней яны сталі называцца Дарагая матуля зямля, таксама это з яе вершаў. І мы там нават рабілі такія імправізаваныя бардаўскія канцэрты і чытанне вершаў. Вось, хаця сапраўды заўсёды кажуць, што яна нарадзілася ў Жлобаўцах. Так вось я вот зараз вам скажу адну рэч. Фізычна Ларыса Геніюш нарадзілася не ў Жлобаўцах. Маці яе паехала нараджаць у суседнія Гудзевічы. І Гудзевічы гэта вельмі важнае таксама месца для Ларысы Геніюш. Вот вы бачыце такую цудоўную фотку. Яна на фоне магілы дзеда. Гудзевічы, род мой незабыты, беларуская моя сям'я, дождж смывае з надмагільнай пліты дарагое дзедава імя. І сапраўды Павел Францавіч Міклашевіч вельмі цікавы чалавек, дзед Ларысы Антонаўны, і паходзіць род Міклашевічаў. Ларыса Антонаўна была міклашевічанка. Ён паходзіць з Крынак. Гэта зараз памежжа з Беларуссю, але ўсё-такі з боку Польшы. І, ну, Крынкі, можа быць, вы чулі, гэта там была сядзіба Сакрата Яновіча. Ну, але вось там нарадзіўся дзед Ларысы Антонаўны, і таксама, як не дзіўна, нарадзіўся сам Янка Геніюш, які пасля даў ёй муж, які пасля даў ёй такое геніяльнае прозвішча. Дарэчы, ёсць нават такое мястэчка, вёсачка Геніюшы, якім нейкі час валодаў Павел Францавіч. Ну, праўда, ён ужо знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі з іншага боку мяжы. І сапраўды мы там былі ў Крынках, ну, пару разоў. Дарэчы, вельмі раю, хто можа наведаць гэтае мястэчка, вельмі такое незвычайнае. І вось дзіўная гісторыя з родам, з гэтым дзедам. Ён яшчэ быў у свой час прыгонным, але там быў вельмі такі бунтарскі род Міклашевічаў. Яны і збягалі не адзін раз там, і бацька, яшчэ прадзед Ларысы Геніюш, збегаў. Яны ладзілі бунты розныя. Вось, то есть вось гэты бунтарскі дух Ларысы Геніюш быў ад продкаў. Таксама можна згадаць, да, такі народныя зямельцы, усе мы не госці, усе мы чыесці, усе мы кагосьці. І хоць спарахнелі дзядоў нашых косці, у нашай натуры ёсць іхняе штосьці. Сапраўды, вось натура была такая. То есть Ларыса Геніюш нават жартавала, што я паненка. Ну, тады яна ўжо была паненка, таму што Павел Францавіч вельмі, ну, так добра працаваў, і напрыканцы жыцця ён валодаў сапраўды некалькімі мястэчкамі, не толькі Гудзевічамі. Ён усім сваім 4 сынам, ну, пакінуў спадчыну па маёнтку. Хаця адзіны маёнтак, вот менавіта Жлобаўцы, ён узяў у крэдыт. Усе астатнія былі, ну, асабістыя. Вось гэта, конечно, было вельмі вялікай праблемай пасля, але тым не менш, вот яна была паненкай, але пры гэтым яе дзед яшчэ быў прыгонным. Вось такая гісторыя. І яна была першай дачкой у сям'і, дзе было 7 дзяцей.
і фактычна трое малодшых братоў і трое сясцёр. Яна больш была блізкая з братамі, і яна сябе называла «Я у бацькі была сын у спадніцы», таму што яна, як старэйшая, вельмі шмат дапамагала, старалася дапамагаць сям'і. У прыватнасці яна займалася паперамі і вот тым самым крэдытам, пра які я згадвала. На жаль, там з крэдытам была вельмі сумная гісторыя, што крэдыт яны бралі ў ваўпянскіх габрэяў, і паперы яны выплацілі гэты крэдыт, но паперы, то, што яны выплацілі, згарэлі падчас Першай сусветнай вайны, а тое, што яны бралі гэты крэдыт, вот ваўпянскія габрэі вырашылі такім чынам скарыстацца гэтым. Гэта, конечно, было вельмі сумна і цяжка, і таму насамрэч сям'я, хоць яна была і як паненка, але насамрэч яны ўсе працавалі на зямлі, яны ўсе імкнуліся, конечно, у іх былі памагатыя з мясцовых вёсак, прыходзілі сяляне, яны атрымлівалі за гэта заробак, але тым не менш яны вельмі шмат працавалі самі, і нягледзячы на гэта все-таки мела магчымасць Ларыса Геніуш скончыць у тых жа самых Гудзевічах пачатковую школу, пасля скончыла, тут некаторыя кажуць, што скончыла, некаторыя, што не скончыла, не бачыла дакументаў, вучылася яна у польскай гімназіі ў Валкавыску. Вось, дарэчы, менавіта ў Валкавыск зараз перавезены дом з Гудзевічаў. Нам вядомы, дзе гэты дом. Ён быў выкуплены пасля таго, як сям'я была рэпрэсаваная, і мы, калі ездзілі ў вандроўкі, мы таксама ў Валкавыску абавязкова спыняліся каля гэтага дома, но, на жаль, на стагоддзе Ларысы Геніуш спрабавалі павесіць там шыльду, конечно, не дазволілі павесіць ні там, ні ў Зэльве, нідзе. І вось вельмі прыгожая фотаздымак, таксама вось вот 17 гадоў, такая вельмі прыгожая, высокая, статная дзяўчына. Можа быць, она, хтосьці кажа, што, можа быць, і не вельмі прыгожая была, але яна заўсёды вельмі з такім гонарам сябе несла, яна была вельмі прыцягальная, яе шмат хто да яе сватаўся. Паколькі род быў праваслаўны, то сёстры, якія не любілі, сцябаліся з яе, што рыхтуй, часты грабенчык, будзеш мужу бараду расчэсваць, таму што яна, паколькі род быў праваслаўны, да яе сваталіся семінарысты, будучыя бацюшкі. Да яе сваталіся і з другога боку, напрыклад, да яе сваталіся студэнты-камуністы, сацыялісты. Вот, яна, конечно, была вельмі прыхільная да беларускай ідэі, да беларускай справы з дзяцінства, з юнацтва. Яна нарадзілася такой, як яна казала, але яна не была прыхільная, яна была веруючая, я ўжо кажу, яна не была прыхільная ад пачатку розных такіх сацыялістычных, камуністычных поглядаў. Яна гэта вельмі добра адрознівала. Ужо тады, нягледзячы на тое, што фактычна КПЗБ, якое дзейнічала на заходняй Беларусі, а гэта была заходняя Беларусь, там, дзе яна нарадзілася і расла, там, конечно, сацыялістычныя вось гэтыя беларускі рух, ён быў вельмі шчыльна звязаны з такім сацыялістычным рухам. Яна, конечно, вельмі ў сваіх успамінах папракае і вельмі злуецца на палякаў, што яны вось так прыгнятаюць беларусаў, але пры гэтым яна цудоўна адрознівала, можа быць, таму што яна ўжо пісала гэтыя ўспаміны ўжо у сталым узросце, яна, прынамсі, казала, што
яна не была прыхільная сацыялістычных рухаў, хоць і асуджала вось гэтыя ну, фактычна прыцяснення беларусаў з боку палякаў, з боку кіраўніцтва Рэчы Паспалітай другой. Адзін з прэм'ераў аднойчы заявіў, што праз 50 гадоў беларусаў быць не павінна. І сапраўды вельмі моцна дэфензіва, і тады палякі вельмі моцна, конечно, ціснулі, но пры гэтым пэўныя магчымасці у беларусаў пад Польшай былі некаторыя магчымасці. Ну, конечно, вельмі шмат беларусаў на той момант, это бачыце 20-е гады, глядзелі на ўсход, дзе была яшчэ беларусізацыя. Шмат хто імкнуўся перабегчы, яна таксама расказвае у тым ліку гэтыя гісторыі. І яна заўсёды всім дапамагала. Дарэчы, адна з гісторыяў, як яна дапамагала адной удаве, не ўдаве, адной жонцы перабежчыка ў Беларусі, які, напэўна ж, не вярнуўся, напэўна ж, там быў схоплены і раней ці пазней расстраляны, а вось яна дапамагала яго ўдаве з малым там дзіцёнкам, удаве жонцы. Яна шмат каму, то есть не толькі сям'е, нават шмат каму было настолькі такое сэрца, якое адгукалася на чужы боль, і яна магла дапамагаць просто звычайным людзям, якія трапілі ў бяду. І наконт жаніцьбы. Яна казала так: хто б не быў мой будучы муж, ён абавязкова павінен быць беларус. Нават адна пані казала: напэўна, нават пан Пілсудскі, это лічылася найлепшае, не дагадзіў бы Ларысе Геніуш. Конечно, не дагадзіў, бо ён не быў беларус, хаця насамрэч там спрэчнае пытанне. Ён нарадзіўся таксама, Пілсудскі нарадзіўся на мяжы з Беларусю, тут у Літве. Это асобная гісторыя. І вось аднойчы яна сустрэла свой лёс. Она сустрэла элеганцкага пражскага студэнта Янку Геніуша, які сапраўды быў такі вельмі свядомы, як мы сказалі, беларус, які пачаў не проста заляцацца, пачаў ёй даваць чытаць цікавыя беларускамоўныя кнігі. Як Янка Геніуш патрапіў у Прагу, як ён стаў студэнтам, яна таксама апісвае, гэта вельмі цікавая гісторыя. Справа ў тым, што у БНР была дамова з чэшскім урадам на 50 стыпендыяў для студэнтаў штогадовых, для беларускіх студэнтаў. Але было вельмі складана выехаць з тэрыторыі Польшы ў Чэхію, і дапамагалі ў гэтай справе літоўцы на той момант, якія з Польшай былі ў контрах, мякка кажучы, з-за Вільні. І вось Янку, яна апісвае, як Янку перапраўлялі праз мяжу спачатку польска-літоўскую, пасля вось перапраўлялі далей у Чэхію. І дзеля таго, каб ён паехаў, яму давалі, кіраўніцтва БНР давала яму адмысловы ліст, і у гэтым лісце ён мусіў падпісаць такую дамову, што ён не проста мусіць адвучыцца і атрымаць дыплом, але ён мусіць пасля таго, як ён атрымае дыплом па любой спецыяльнасці, а ён вучыўся на ўрача, ён мусіць па сваёй спецыяльнасці па-беларуску напісаць кніжку, і пасля, калі ўжо выйдзе на свой хлеб, уже пачне нармальна зарабляць, даць за свой кошт асвету яшчэ аднаму беларусу. Вось так дзеячы БНР стваралі беларускую інтэлігенцыю.
Уявіце сабе, вот зараз таксама нам трэба такім жа чынам займацца гэтым. І вось Янка нейкім чынам трапляе да хаты, да бацькоў, якія ўжо жывуць у Зэльве, і сустракаецца з Ларысай Антонаўнай. Спачатку яна таксама да яго вельмі прыглядаецца, таму што глядзіць, наколькі ён прыстойны чалавек, бо ён там вельмі любіў там, ну, прыабняць, скажем так, але ён зразумеў, што у дадзеным выпадку гэта дрэнная стратэгія, і стаў больш уважлівы да яе, і тады яна пагадзілася. І вось 3 лютага, вот бачыце, это дзень вяселля, вянчання, вяселля, і Янка праз нейкі час з'язджае, а Ларыса пераязджае да бацькоў Янкі ў Зэльву, і яна ўжо застаецца не адна, яна ўжо чакае дзіця, і гэта яе адзіны сын, які народзіцца таксама у канцы 35-го года. Дарэчы, вот у мінулым годзе не адзначылі юбілей Юркі Геніуша. У кастрычніку мінулага года быў юбілей. Ларыса Геніуш, нарадзіўшы дзіцёнка, імкнецца выехаць да мужа у Прагу, тым больш, што муж ужо скончыў на той момант сваё навучанне, але цэлых 2 гады яна не можа гэта зрабіць, таму што ад яе патрабуюць, каб яна напісала, што яна полька, і тады ёй дадуць праязныя дакументы. Яна абсалютна адмаўляецца гэта рабіць, ніякім чынам не пагаджаецца, і толькі ў 37-м годзе яна атрымліваецца выехаць. Напрыканцы 2 гады змагалася яна за гэтыя дакументы, і вось толькі ў 37-м годзе сям'я уз'ядноўваецца. Пакажу вам некалькі прыгожых фотачак. Дарэчы, моя сяброўка, чэшка, знакамітая такая чэшская перакладчыца з беларускай мовы, Святлана Вранова, пераклала вось гэтыя ўспаміны Ларысы Геніуш. У чэшскім перакладзе называецца «Пані Дактарова». Да? Пані Дактарова, менавіта так называлі чэхі Ларысу Геніуш у той час. Ну, вось, яна вельмі любіла капелюшы, у яе была цэлая калекцыя капелюшоў, яна вельмі любіла прыгожа апранацца. Канешне, гэта было вельмі складана, асабліва на пачатку, таму што Янка хоць і меў працу, але ён працаваў, як, ну, вы ведаеце, як працуюць імігранты, да? Ён працаваў у аднаго чэшскага доктара, ён за яго рабіў всю працу, а той яму плаціў літаральна капейкі. Таму што вот ён быў замежнікам, як і у нас зараз, да, замежным імігрантам. Ну, тым не менш, неяк паступова яны абжываюцца. Спачатку яны жылі ў такім, можна сказаць, амаль інтэрнацкіх умовах. Такі быў дом кашпарак. Я вот, ну, не вставила фотаздымкі, хаця ёсць у мяне і фотаздымкі таго дома кашпарыка, і таксама пазнейшы дом Гежманова 7, дзе яны ўжо, ну, больш-менш прыстойна жылі, нармальная была тады там ужо кватэра. Вот менавіта на гэтым Гежманова 7 чэшскія беларусы доўга дамагаюцца, пакуль што не дамагліся павесіць шыльду. Шыльда ўжо ёсць, ужо давно ёсць эта шыльда зробленая, але паколькі дом прыватны, ніяк не могуць дамовіцца з уласнікамі дома, каб павесіць гэтую шыльду. Ну, дарэчы, пару гадоў таму аднавілі чэшскае грамадзянства постфактум сям'і Геніушаў. Можа быць, гэта таксама паспрыяе. Ну, і вось, жывучы ў Празе, пані Дактарова не толькі займаецца сям'ёй, яна пачынае, па-першае, пісаць вершы,
а па-другое, яна пачынае займацца, як я ўжо казала, яна займаецца ўсімі, хто ў бядзе. І гэта яе прыводзіць таксама да яшчэ некалькі фотаздымкаў прыгожых. У прыватнасці яна вельмі блізка кантактуе і нават нейкі час жыве. На пачатку, дарэчы, яна жыве у такога дзеяча, старшыня, чацвёрты старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Васіль Захарка. Ён сам таксама з Эльвіншчыны, ён зямляк Ларысы Геніуш, і яна называе яго дзядзька, а ён называе яе мая донечка. І яна вельмі апякуецца ім. Ён у тыя часы ўжо хварэе, ён хварэе на сухоты, і яна апякуецца як ім, так і дапамагае ў справах, таксама ўжо больш-менш дапамагае ў справах Беларускай Народнай Рэспублікі. І калі Васіль Захарка ўжо пад Прагай у санаторыі адчувае, што ўжо хутка сыдзе з гэтага свету, ўжо лежачы, можна сказаць, на смяротным ложку, ён разумее, што ён мусіць пакінуць тэстамент, мусіць камусьці перадаць свае паўнамоцтвы, але ён не бачыць нікога вартага, акрамя адной жанчыны. Но Васіль Захарка, ён вельмі такі чалавек старой фармацыі, ён не разумее, што жанчына можа быць прэзідэнтам Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта праз 50 гадоў у нас Івонка Сурвіла з'явіцца, так? А тады ён не ведае, што рабіць, і тады сама Ларыса Геніуш прыводзіць да яго Міколу Абрамчыка, якому ён пакідае тэстамент, значыць, ён становіцца 5-м старшынём Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, то бок як прэзідэнтам, а Ларыса Геніуш становіцца сакратаром. І вось менавіта ў гэты час яны пасля смерці Захаркі яны разбіраюць архіў БНР, і вось гэты архіў БНР, конечно, стане самым галоўным пытаннем на допытах пасля, на допытах у КДБ, у менскай амерыканцы, якая ўсё яшчэ турма КДБ, на жаль. Дарэчы, Ларыса Геніуш марыла, каб там быў музей. Я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь гэтая мара здзейсніцца. І акрамя таго, што яна становіцца сакратаркай БНР, яна пачынае пісаць вершы, то бок вершы напісала, конечно, увесь час, даўно, але яна вырашае ўжо падчас Другой сусветнай вайны, яна вырашае іх друкаваць. Друкуе яна ў берлінскай газеце «Раніца», і гэта таксама стане абвінавачваннем, таму што газета беларускамоўная, але яна выдавалася, як бы мы зараз сказалі, калабарантамі, да? Можа быць, не мы, але дакладна сказалі б беларускія ўлады. І яна паступова друкуючы свае вершы, она казала, што чаму яна пачала друкаваць? Асноўная была прычына, каб падтрымаць беларусаў, якія былі ў гэтай сітуацыі такой же падобнай, як мы зараз, у сітуацыі вайны, у сітуацыі эміграцыі, у сітуацыі этой цяжкой, і яна лічыла сваім доўгам, калі Гасподзь ёй даў такі дарунак паэтычны, трэба яго выкарыстоўваць, каб падтрымліваць беларусаў. Яна стала друкавацца, і паступова у 42-м годзе дазбіралася гэтых вершаў ужо на цэлую кнігу, і выдаецца кніга «Ад родных ніў». Но ў гэтай кнізе, як пасля пытаюцца ўжо ізноў-такі на допыце, чаму вы не пісалі ні пра Гітлера, ні пра Сталіна, да? Там толькі пра Беларусь. Вось
такая дзіўная гісторыя, да, таму што ёй не цікавыя былі гэтыя два дыктатары. Ёй важны былі толькі вот, ведаеце, я не заспела саму Ларысу Геніуш, на жаль, але я заспела іншых былых вязняў гулагу, я записывала ўспаміны, і таксама сябравала з адной жанчынай, такой духу Ларысы Геніуш, Надзеяй Раманаўнай Дзімідовіч, таксама паэткай, і яна казала: людзі адной душы. Вось, напэўна, для Ларысы Геніуш таксама было важна вот менавіта людзі, свае людзі, да, свае беларусы, якім яна дапамагала. Некаторыя з іх пасля здраджвалі, але яна все адно дапамагала, чым магла. Заўсёды у кватэры, ну, пакуль што да, гэта пакінем, у іх у кватэры заўсёды былі нейкія людзі, яна іх карміла, яна там спрабавала іх дапамагчы там з дакументамі, з чым патрэбна было. Вось, але ну, некаторыя з іх пасля, як высветлілася, былі і агентамі, некаторыя, хтосьці з іх мог яе абрабаваць, ну, былі і такія выпадкі, то есть былі розныя выпадкі. Вось, і тым не менш, ну, на жаль, у мяне няма вот фотаздымка, не ставіла, ёсць гэтыя фотаздымкі, ёсць фотаздымкі такога беларускай самапомачы. Это тое, што дазволілі арганізаваць у Празе беларусам, і сярод яшчэ будучых абвінавачванняў было таксама абвінавачванне, што вот удзельнікі гэтай беларускай самапомачы, может быть, мне падаецца, што дзесьці былі фотаздымкі, ну, ладно, не знайду зараз, што удзельнікі беларускай самапомачы адзін раз падпісалі нейкую тэлеграму Гітлеру. Ну, насамрэч, ніхто не падпісваў гэтую тэлеграму, все адмовіліся яе падпісваць, і гэтыя подпісы пасля проста сфальсіфіцыравалі. Вось такая была гісторыя. І што адбываецца? Вот вы бачыце ўжо 44-й год. Янку Геніуша, як урача, можна сказаць, добраахвотна прымусова адпраўляюць у Беларусь падчас вайны, працаваць урачом, дзесьці на Слонімшчыне ён там працаваў, ну, сваіх, можна сказаць, недалёка ад сваіх мясцінаў. Але Ларыса Геніуш з ім ехаць адмаўляецца. Яна разумее, што гэта яе будуць выкарыстоўваць як паэтку, як такую, ну, ўжо на той момант грамадскую дзеячку, яе будуць выкарыстоўваць, яна адмаўляецца ехаць, але па выніках ёй пагражаючы нават, яе прымушаюць ехаць вось у Менск, дзе ў 44-м годзе адбываецца такі, ну, называўся другі ўсебеларускі з'езд. Гэта беларусы даўно дамагаліся, насамрэч, гэтага з'езду, но яго дазволілі толькі фактычна уже на самым канцы. Яна па выніку так збіраецца на гэты з'езд, што она на яго спазняецца. Но тым не менш, вот у Менск яна прыязджае, вот вы бачыце такі, конечно, цікавы і вельмі значны фотаздымак, дзе Ларыса Геніуш і Наталья Арсеньева на адным здымку, так, две нашыя вядомыя паэткі. Вот, яе прымаюць, конечно, у Менску як паэтку, але яна там застаецца ненадоўга, яна разумее, што хутка Менск возьмуць ужо савецкія войскі, а з савецкімі войскамі і з саветамі у яе ўжо, мякка кажучы, дрэнныя стасункі, таму што яна ўжо на той момант, яна яшчэ ў Празе даведалася, што яе сям'ю ў 39-м годзе проста фактычна знішчылі. Таму што яны былі панамі, да, вы памятаеце,
ну, такімі сабе панамі, але тым не менш. Бацьку арыштоўваюць, бацька трапляе ў гарадзенскую турму і ну, прынамсі паводле сведчанняў Ларысы Геніуш бацьку расстралялі. Братам удалося ўцячы, а маці з сёстрамі адпраўляюць у высылку здаецца, ў Казахстан, адкуль маці ўжо не вяртаецца. І калі Ларыса Геніуш, она нашмат пазней пра гэта даведалася, калі яна даведалася пра гэта ў Празе, яна проста хацела здзейсніць самагубства. Это было настолькі страшнае, конечно, для яе гісторыя, што яна проста ўключыла газ, яе проста выцягнулі суседзі. Вось гэта была, конечно, адзін з такіх быў з першых самых балючых такіх сутыкненняў яе з гэтым гулагам, з гэтым рэжымам, з гэтым рэпрэсіўнай машынай. Вот. Тады яна яшчэ паспявае вярнуцца ў Прагу, дарэчы, праз Вільню яна едзе, вось, і працягвае дапамагаць. Вот, прыватнасці яна дапамагае, вот, бачыце, сям'і святара Мікалая і Валянціна Лапіцкія. Вось, яна дапамагала, дарэчы, праз усю вайну, яна уратавала сям'ю габрэя аднаго, з чаго некаторыя нашы актывісты хацелі падаваць яе каб яна была праведніцай народаў свету, но, на жаль, наколькі я разумею, няма там патрэбных дакументаў, мы яшчэ пакуль не знайшлі сваякоў гэтых уратаванай гэтай сям'і нашчадкаў, но, в прынцыпе, такая магчымасць таксама ёсць. Вот. Тым часам Юрка расце і так, як па-чэшску хытры, то есть вельмі кемлівы, вельмі разумны. Про Юрку, конечно, это асобная гісторыя, может быть, пазней трошку раскажу. В 45-м годзе адбываецца першая спроба арышту сям'і Геніушу. Калі ўжо савецкія войскі ўзялі і Прагу, пачынаюць адразу за савецкімі войскамі прыходзіць ужо МГБ, уже не НКВД, уже МГБ, і спрабуюць іх арыштаваць. Тады яны нават вытрымалі цэлую аблогу, яны проста не адкрывалі. Адрозненне ад цяперашняй сітуацыі, выламаць дзверы яны баяліся на той момант, КДБ яшчэ, МГБ. І іх проста, суседзі чэхі проста іх адбілі. Сказалі, не кранайце нашага доктара, не кранайце пані дактарову, яны нічога не зрабілі. Калі казалі, што яны супрацоўнічалі, яна дапамагала ўсім, у тым ліку і чэхам. І такім чынам першы раз яны яшчэ атрымалі фактычна 3 гады, такое 2,5 гады вольнага жыцця. Вот это вот адзін з апошніх, это, напэўна, апошні фотаздымак, дзе яны на адпачынку ў судэтах, тыя самыя судеты, да, з якіх пачыналася вайна. І яны выязджаюць з Прагі, Янка працуе доктарам фактычна на мяжы заходняй мяжы, да, ужо у Вімперку. І вот гэты Вімперк, там вельмі такі прыгожы захаваўся замак. І Вімперку, менавіта ў Вімперку іх арыштоўваюць 5 сакавіка 48 года. Дарэчы, звярніце ўвагу на дату, 5 сакавіка. Роўна праз 5 гадоў, 5 сакавіка 53 года, памрэ Сталін. Нейкая такая містыка. Вось. Насамрэч, яны ўжо
напярэдадні яны атрымалі чэшскае грамадзянства. Но у Чэхіі адбываецца такі, ну, можна сказаць, пераварот з дапамогай Савецкага Саюза прыходзіць сацыялістычнае савецкае падкантрольнае кіраўніцтва у Чэхіі, і ім гэтае грамадзянства хутка адбіраюць. Іх арыштоўваюць, і на запад Савецкага Саюза іх выдаюць у СССР, хаця яны ніколі не мелі, да, савецкае грамадзянства і ніколі не будуць мець савецкае грамадзянства. Арыштоўваюць Ларысу і Янку напярэдадні дня народзінаў. 8 сакавіка Іван Петрович святкаваў свой дзень народзінаў. Ларыса Генюш ужо паспела нават замовіць торцік на святкаванне, і ім торцік прыносяць у камеру. Это апошняе такое, як бы такая сцэна, дзе яны, можна сказаць, развітваюцца з такім нармальным жыццём. За сценамі карауліць і спрабуе неяк дамагчыся, каб іх вызвалілі 12гадовы іх сын Юрка. І, конечно, гэта такая адна з самых трагічных сцэнаў, пачатак вось гэтай гігены, як яна кажа в сваіх успамінах, гіены вогненнай, да, вось гэтага крыжовага шляху. Цэлы год іх возяць па страшных вось гэтых турмах праз Вену, праз Львов. Вельмі цікава яна апісвае, хутчэй за ўсё, я так разумею, што гэта была тая самая знакамітая турма Налонскага, дзе зараз музей, наколькі я ведаю, да гэтага часу, так? І яна патрапляе ў амерыканку, сумна вядомую гэтую амерыканку, дзе яе у тым ліку пра тыя самыя архівы БНР дапытвае сам беларускі Берыя Лаўрэнцій Цанава, Джанджгава яго насамрэч звалі. Страшны вось гэты кат, які пытается на початку, так, на каком языке с вами говорить, да, на русском или пригласить чешского переводчика? Она кажет, вы живете и служите, вы министр Белорусской республики, размаўляйте со мной по-беларуску. Гэта проста яго вызвярае, тое, як яна трымаецца як дама, крычыць гэты кат, што трэба яе гвалціць, трэба яе біць, вы яе распусцілі, крычыць да сваіх падначаленых. А яна да апошняга, яна пастанавіла да апошняга бараніць свой духовы хребет. Я нават, калі вы не супраць, ну, можа быць, занадта шмат уже часу я размаўляю, не ведаю, калі ёсць нейкія пытанні, можам перарвацца, но я проста хацела б троху нават прачытаць прямы тэкст з яе ўспамінаў, калі вы не супраць. Я тут акурат адкрывала гэты тэкст. Зараз. Ну, шмат каму гэта можа быць знаёма, на жаль, ужо зараз тым, хто прайшоў цяперашнія лукашэнкаўскія турмы, але вельмі падобна. Паверхі і сходы вязніцы ў Берасце. На адным з іх камера асуджаных жанчын. Пераважна полькі, але ёсць і нашыя, з групы Дэмаха і Раманчука. Дарэчы, записывала я, сустракала людзей з гэтай групы, записывала ўспаміны. Гэта сувязныя. Ім далі па 90, па 100 гадоў пакарання. Бярэцца найвышэйшая кара з усіх разам узятых, дык ім па 25 гадоў, як і нам. Мяне клікалі есці, памагалі хто чым мог. Я расказвала фільмы і розныя апавяданні. Мяне любілі. Побач былі мужчыны. Яны перастукваліся з намі і аднойчы паведамілі нас, што майго мужа паклалі ў больніцу.
Я так і прыпала да сцяны. Мяне на гэтым злапаў канваір. Начальство прызначыла мне 5 сутак карцера. Жудасная адзіночка ў сутарэнні тюрмы. Пуста, толькі столб каменны, укапаны ў зямлю, і холад. 20 декаў, то есть дека это 200 грамм, так? Першае, так, 20 декаў хлеба ў суткі і один раз на 5 сутак талерка жудаснай зупы. Побач крычаць ненармальныя людзі, крычаць неймавернымі галасамі. Іх б'юць. Магу зразумець, што яны выліваюць сабе парашу на голову, грызуць сцены, робіцца страшна. Не магу зразумець, па што яшчэ мучаць ненармальных, ужо і так пакрыўджаных Богам. Знача, розуму іх няма, звяры. А час ужо блізіцца да вясны. На шырокі бліскучы падваконнік асеў пыл. Недзе зазванілі ў царкве на вячэрню. І праз закратаванае в акно прабілася вельмі яснае неба. Сонце яшчэ не заходзіць. Сэрца маё перапоўніла прага малітвы. І я пальцамі па чорным запыленым падваконніку пачала маляваць голаў Хрыста у цярновым вянку. Галава выйшла цудоўна, і кропелькі крыві быццам збеглі па святым яго твары. Абраз выйшаў вельмі харошы, быццам нехта натхнёна вадзіў маёю рукою. І мне пацяклі слёзы. У гэты момент з грукатам адчыніліся дзверы, і раз'юшаны савецкі афіцэр схапіў мяне за шыю і пачаў раўсці, паказваючы на Хрыста. «Кто это? Кто это?» «Христос, скажу». Тут ён выразіўся на Хрыста такім жудасным непаўторным словам, якое толькі можа прыдумаць абсалютнае бяссілле ўбогага твору ў змаганні з ніколі недасяжнай яму веліччу духу. Паўтарыць гэтага не магу. «Еще 5 суток карцер отдать ей за эти рисунки!» Енчыў няшчасны, сціраючы рукавом з шырокага бліскучага падваконніка голаў Хрыста. А за вакном званілі соладка званы, і бліжыўся дзень Хрыстовага ўваскрасення. Той страшны чекіст не раз пасля заглядаў да нас у камеру, падыходзіў, калі мяне адвозілі на этап, і з лютай нянавісцю сычэў на мяне. «Касмапалітка! Яны прывыклі да ламання людзей на першы загад. А я пастанавіла да смерці бараніць свой духовы хребет, бо з паламаным хрыбтом няма чалавека». Вось, можа быць, занадта даўгая такая цытата, але вось гэта вельмі асабіста мяне вельмі ўразілі гэтыя вось менавіта гэты фрагмент, і я зразумела, чаму вот далейшых у лагерох, конечно, фотаздымка ў мяне няма. Дакладней, не зусім няма. Вось гэтыя фотаздымкі з архіву Леакадзіі Шышэі, віленскай такой дзеячкі, якая была са Слоніма, якая была засуджаная за удзел у СБМ і Саюзе беларускіх. Там был такі саюз, які называўся «Чайка». Гэта такая антысавецкая пасляваенная арганізацыя, таксама кіраўніком якой быў Васіль Супрун. Пра яго трошку пазней скажу. А гэта фотаздымкі вось менавіта з гэтага лагеру Абісь, дзе уже, пазнейшыя трошку, конечно, фотаздымкі, калі ўжо пасля смерці Сталіна быў трошку рэжым змекчаны. Менавіта Леакадзія Шышэя, Леакадзія Кавальчук, яна сядзела з Ларысай Геніуш, яна згадвае яе ў сваіх успамінах. Бачыце, яна працавала электрыкам, вот яна на кошках лезе на электрычны слуп. І скажу вам некалькі, не буду пераказваць вам споведь, калі ласка, чытайце, але, споведь, успаміны, конечно, вось, але скажу вам некалькі цікавых такіх фактаў. Чым займалася Ларыса Геніуш у лагерох, з-паміж іншага. Я думаю, што вы шмат чулі пра тое, што яе у... А хто не чуў, раскажу, што у лагеры яе называлі маці. Вот за гэты самы нязломны духовы хребет
яна наладзіла перапіску, такую, ну, сувязь, скажем так, з мужчынскай зонай, а перапісваліся яны, ну, цяпер гэта называецца малявы, а тады гэта называлось ксівы, маленькія скручаныя паперкі, якія рознымі нелегальнымі сродкамі перадаваліся з адной зоны на другую. Напрыклад, адзін з успамінаў кажа пра тое, што, напрыклад, калі спачатку мужчынская змена, да, носіць насілкі, а пасля яны у куточак насілкаў вось гэтых засоўваюць гэтыя паперкі, і пасля прыходзіць жаночая змена, да, і выкавырвае гэтыя вось маленечкія ксівы гэтыя. Вот. І яна, чаму маці, так? Яны распрацавалі свой такі, ну, таемны, сваю мову таемную. Гэтыя паперкі часта маскіраваліся пад любоўныя такія, як каханне, так? Альбо, ну, такія, как бы, сямейныя, да? Вось называлі дзеці, дочкі, сыны. Беларусь называлі наша гаспадарка. Вот. І таму яна вельмі часта, яна вельмі упадабала гэты код, увесь час называла дочкі, увесь час сыны, да? І вось яе сталі называць маці. А яе вершы лагерныя называлі глюкозай. І вось яны пісалі з мужчынскай зоны, беларусы пісалі: маці, прыйшлі глюкозы. То бок прасілі яе прыслаць вершы. І вот адзін з гэтых, ну, вот, тых, хто быў тады на мужчынскай зоне, гэта быў Васіль Супрун, як я ўжо казала, са Слоніма, які стварыў такую антысавецкую арганізацыю, якая мела кодавую назву «Чайка». І самае цікавае, што «Чайка» гэта быў, ну, так склалася, это супадзенне было, што «Чайка» быў першы псеўданім Ларысы Геніуш, пад якім яна друкавалася, пачынала друкавацца. І вось Васіль Супрун, ён таксама быў такім саматужным паэтам, і ён стаў пісаць ёй у вершах. Яна стала адказваць у вершах. Васіль Супрун захаваў гэтую перапіску, он зашыў яе ў свой ватнік, калі выходзіў, вынес яе, і вось была выдадзеная, не знаю, атрымаецца ў мяне паказаць вам, вот «Незабыўныя ксівы» называецца такая кніжка, дарэчы, выдаваў у Гародні ў 98 годзе Александр Меленкевич. Вот это адна з двух кніжак маленечкіх, якія я взяла з сабой на прарыв. На жаль, вся моя геніушаўская бібліятэка засталася ў Беларусі, но вот 2 кніжкі я взяла з сабой. І вось, ну, уласна, вот такие вот лагерные верши, они, конечно, это самые такие, напэўна, хіба моцныя вершы. Калі вы не супраць, калі вы не стаміліся яшчэ мяне слухаць, я яшчэ хацела б вам пачытаць адзін з гэтых вершаў. Ну, можа быць, ёсць нейкія водгукі? Аліна? Не? Так, у нас есть одно питання. Тому що мені Ми тяжко зараз, вибачте. читати, я не відчуваю аудиторію. Ой, у нас тут було на піки 55 чоловік, це прям вельми добре. Приходили буськи на Patreon, приходили 2, Добре. тому чекаємо, коли є можливість підтримати Валерію, то ще каб нам прийшло пару донатів. І питання, яке... Я протягну. Да, ці вядома, што цяпер з помнікам Ларысе Геніуш, які быў у Зэльве? Ага, ну, пра помнік я скажу пазней. Добра. Тады можам ісці пакуль далей, і я хочу просто нагадаць, што пытанне будзем чытаць, таму пытанне пішыце, калі ласка. Так, ага, Всё, добра. я знікаю. Добра. Я яшчэ перад тым, як прачытаю верш, напэўна, раскажу вот пра гэтыя фотаздымкі. Чым яшчэ займалася Ларыса Геніуш у ГУЛАГу, так? Яна у прыватнасці,
калі сталі пасля смерці Сталіна, калі ўжо было зразумела, што хутка пачнуць вызваляць, а паколькі яна мела сувязь з мужчынскай зонай, то яна стала спрабаваць сватаць хлапцоў беларускіх і беларускіх дзяўчат з жаночага боку. І вось у прыватнасці Леакадія і Кастусь Шышэя, на жаль, тут толькі такія фотаздымкі, але вы можете пагугліць, ёсць в інтэрнэце. Это віленская такая пара. Яны пасля зняволення пераехалі ў Вільню. Менавіта іх сасватала Ларыса Геніуш. Просто яна пісала Кастусю Шышэю, што вот тут ёсць хорошая дзяўчына, а пасля перадавала ад Кастуся прывітанне вось Леакадіі. І такім чынам яна стварыла, напэўна, не адну пару. Прынамсі, вось мы ведаем, што Кастусь і Леакадія Шышэя пасля пражылі амаль паўстагоддзя разам да канца жыцця. Вот, дарэчы, Леакадія пайшла ад нас у 23-м годзе літаральна. Я даведалася, калі сама вот выйшла на хімію пасля суда. Вот якраз даведалася пра яе смерць. Вось такая гісторыя. І сапраўды, вось гэта лагерная сукенка. Дарэчы, гэта Лондан, гэта знакамітая скарынаўская бібліятэка, і гэта отец Александр Нацан. І літаральна днямі стала вядома 2 тыдні таму, што в скарынаўскую бібліятэку перадаюць архіў БНР. Уявіце сабе, магчыма, гэта той самы архіў БНР Абрамчыка, які, уласна, за які Ларыса Геніуш пакутавала. А вось гэта лагерная сукенка. Калі я паказвала яе Надзеі Раманаўне Демідовіч, пра якую я ўжо згадвала, яна казала сукенка, не кашуля, менавіта сукенка з нумарам. Нумары яна таксама рыфмавала, і сабе нумар, вось гэты О287 зарыфмавала, прычым зарыфмавала она па-расейску, таму што гэтыя нумары она па-беларуску не магла. Для яе было вельмі цяжка. А я хочу вам пачытаць адзін верш лагерны, таксама, які мяне вельмі моцна ўразіў, тую самую глюкозу, калі вы не супраць. Крывёй напоўніліся поймы рэк, бурліць адчаем слёз людскіх разводдзя. Гляжу на свет. Я лагернік, я зэк, засуджаны на мукаў чвэрць стагоддзя. Мяне драты з сабакі сцерагуць, дзікіх надзораў зграя надо мною, і лоб штодня мой на прыцэл бяруць, навучаныя забіваць канвоі. Мне ўсё ўзялі, разбурылі сям'ю, кіркой прабілі лёс мой чалавечы, пятлю накінулі на шыю салаўю і між сабою падзялілі рэчы. Натоўп жа дзяўчат, жанчын яшчэ жывых, ідзем з ледзянелай тундры каляінай, папраць снягі, мароз сцінае дых, мароз шукае песні салаўінай. Канвой яе шукае і надзор, іду адна, завеяная снегам, гляжу ваўком сёй дзікасці ў дакор. Душу жывую прашманаць ім нельга. На вуснах песня, мой апошні ўздых, цяплом з-пад сэрца словы саграваю. Жывая я яшчэ сярод жывых, душы маёй і Беларусь жывая. Дзякуй вялікі. Мы хадзем далей. Значыць, у 56-м годзе Ларыса і Янка Геніуш, якіх засудзілі на 25 гадоў здрадзе радзіме, якой яны не належалі, якой грамадзянамі яны не былі, іх перасудзілі, іх не рэабілітавалі, но ім абмежавалі тэрмін 8 гадамі і іх выпускаюць. Насамрэч, вельмі, конечно, это складана. Вот зараз шмат хто выходзіць, конечно, складана пасля 8 гадоў, але Ларыса Геніуш застаецца з Янкам. Нават яна вельмі хоча выехаць, яны вельмі хочуць выехаць, як мінімум таму, што яны хочуць пабачыць сына.
але іх не пускаюць. Кагосьці зараз прымусова вывозяць, а кагосьці не пускаюць. Так і тады было. Грамадзянаў замежных выпускалі. У прыватнасці выпускалі аднаго такого Базыля Святаполк Мірскага, які быў грамадзянінам Нямецчыны на той момант. І вось ён прапанаваў ёй развесціся з янкам і фіктыўна жаніцца з ім, каб ён мог вывесці Ларысу Геніуш за мяжу. Это была вельмі цікавая прапанова, можна сказаць, тым больш з князем, да? Стаць княгіняй. Ну, конечно, Ларыса Геніуш вымушаная была адмовіцца. Вось. Такія былі цікавыя акалічнасці лёсу, да? Вось, яны вяртаюцца ў Зэльву. Яны з цяжкасцю адваёўваюць заняты чужымі людзьмі дом бацькоў Ларысы Геніуш, бацькоў Янкі Геніуша у Зэльве і пачынаюць неяк жыць у гэтай Зэльве, прычым гэта вельмі складана. Янку, як урача, бяруць у шпіталь, у паліклініку дакладней, але Ларысы Геніуш хіба што бяруць, нейкі час бяруць проста санітаркай, то есть мыць падлогі. Іншай працы яна знайсці не можа. Конечно, жыць вельмі цяжка, но прынамсі яны разам, прынамсі яны у больш-менш волі. І нават час ад часу да іх пускаюць сына. Пра сына трошку скажу раней, а вось гэты фотаздымак пазней, гэты фотаздымак гэта з адным з тых, з кім яна перапісвалася тымі самымі ксівамі. Гэта Мікола Канаш. І захавалася такая гісторыя. Ну, вы памятаеце, да, што яна перапісвалася з мужчынскай зоны, але яна шмат каго яна проста не бачыла гэтых людзей. І вось, калі Мікола Канаш вызваліўся і прыехаў да Геніушу, кажа: «Прывітанне, я Мікола Канаш». «А чым ты дакажаш, што ты Мікола Канаш?» – пытаецца Ларыса Геніуш. Тады ён кажа: «Дайце паперку». Ён бярэ гэты лісток паперкі і ў куце піша лацінкай літары ЖБ. «Жыве Беларусь». Гэта быў іх знак. Вот такім чынам яны перапісвалі, то есть яны пазначалі, што гэта сапраўдныя ксівы, сапраўдная гэтая перапіска, а не хтосьці спрабуе ім надурыць іх. Вось такія былі цікавыя гісторыі. Вось цяпер пра Юрку. Юрка застаўся адзін у 12 гадоў. Было вельмі цяжка. Неяк яго перадалі ва Вроцлаў. Дарэчы, прывітанне вроцлаўскім беларусам нядаўна была. Яго ва Вроцлаве жылі сёстры Ларысы Геніуш, але вы памятаеце, у іх не было, яны не любілі сваю сястру, і ім не патрэбны быў пляменнік. І гэты хлопец, фактычна, ён рос адзін. Ён рос такім на вуліцы. Было вельмі цяжка, ён нават нейкі час трапляў у пэўныя установы таксама, і кажуць, што яго нават спецыяльна спрабавалі шантажаваць, скажем так, маці бацькамі. Яму казалі, што бацькі памерлі. Кажуць, што яго нават спойвалі. І сын мог, конечно, фактычна не выжыць альбо апусціцца. Але
Ларыса Генюш за яго малілася увесь час. Яна адчувала, яна нават адчувала, калі у яго былі праблемы, вось яна просто сэрцам маці адчувала. І Юрка змог выкараскацца з гэтага ўсяго, змог скончыць медычныя навучальныя установы, змог стаць лекарам як бацька і стаў паэтам як маці. І калі ён даведаўся, што бацькоў выпусцілі, ён пераехаў з Вроцлава, пераехаў у Беласток, бліжэй каб быць бліжэй да бацькоў. Яго перыядычна пускалі, но не застацца ён не мог. Ён нейкі час быў у Зэльве, нават знайшоў там жонку. Вось, і у Юркі было 2 дзетак. Старэйшы, вот злева вы бачыце, старэйшы Міхась Генюш. Я пасля пакажу фотаздымак напрыканцы. І Алесь. І вось Ларыса Генюш, конечно, вельмі любіла сваіх унукаў. Яна ўвесь час ім пісала вершы, пісала лісты, малявала. Я думаю, што вы чулі, што падчас што з 4 кніжак, якія выйшлі, вельмі цэнзураваныя, конечно, але змаглі выйсці ў савецкі перыяд, 2 гэта былі дзіцячыя, якраз прысвечаныя унукам. Казкі для Міхаські і добрай раніцы Алесі. Вось. І, на жаль, вельмі рэдка іх пускалі, раз на 2 гады. Адзін раз Ларысу Генюш пусцілі Беласток, но, правда, Івана Петровича пакінулі ў закладніках, яго не выпусцілі. Вось. І, дарэчы, захаваўся запіс, аўдыёзапіс на радыё Беластоку. Вось. Да Ларысы Генюш у Зэльву яна стала такой вот дысідэнткай. Вот яна вельмі любіла кветкі, дарэчы. Самыя любімыя кветкі гэта бэз. Вось, пра Гудзівіцкі музей яшчэ трошку раскажу пазней. Да яе сталі ездзіць, яе ўжо сталі называць не маці, яе ўжо сталі называць бабулей, і сталі ездзіць беларускія студэнты, мастакі, археолагі, іншая інтэлігенцыя. Конечно, таксама і літаратары. І пачалі яе намаўляць прыняць савецкае грамадзянства. Калі зараз нас хочуць пазбавіць грамадзянства беларускага, да, анулююць пашпарты, то тады, наадварот, яе спрабавалі намовіць як сябры, так і, так сказаць, чыноўнікі спрабавалі намовіць прыняць савецкае грамадзянства. Но яна наадрэз адмаўлялася, і яна, і Іван Петрович. За што яны сидзелі? Калі прыняць грамадзянства, то значыць прызнаць, што цябе правільна асудзілі. Яна на гэта пайсці ніяк не магла. Вот просто, прынцыпова. І нават да яе прыязджаў Максім Танк, які нейкі час быў старшынём Вярхоўнага Савета, уявіце сабе. Таксама спрабаваў намовіць яе прыняць савецкае грамадзянства. Вот, гэта, конечно, вот, такая, яна, ёй казалі, ты толькі прымі савецкае грамадзянства і вступі ў саюз пісьменнікаў. І табе будуць кнігі, будзе кватэра ў Менску. Яна кажа, саюз, я ўжо хутка вступлю в той саюз пісьменнікаў, дзе Янка Купала і Максім Богданович. Так яна і вступіла туды. Вось, кватэра, неяк вот тут лепш. Хаця, конечно, кватэра была вельмі... З кватэрай было вельмі складана з домам. Яны адсудзілі толькі палову дома, а ў другой палове дома жыла саглядатайка ад КДБ.
Ларыса Геніуш перапісвалася я была вельмі такая вялікая перапіска, яна перапісвалася як з сябрамі ў Беларусі, так і з па ўсім свеце. І нават быў цэлы аддзел цэнзараў, якія сидзелі на мясцовай зэльвінскай пошце, тут якія чыталі толькі вось гэтую перапіску. Вот, ёй прысылалі нейкія грошы, ёй там з Австраліі прысылалі нейкія, ну, спрабавалі падтрымаць нейкім чынам людзі, безумоўна, з Чэхіі, ну, з усяго свету, з Амерыкі. Вось, і яна гэтыя грошы траціла на іншых людзей, яна так заўсёды жыла. Вот, у яе был вот кветнік, вот гэты прыгожы. Да, яшчэ пра Гудзівіцкі музей раскажу. Я ўжо казала, што было выдадзена 4 кніжкі: «Начабар і настояна», «Казкі для Міхаські», «Добрай раніцы, Алесь» і четвертая забыла. Трэба было вставіць кадр, прабачце. І вось адна з гэтых, ну, з гэтых кніжак патрапіла летала ў космас. Такая цікавая гісторыя, як Ларыса Геніуш летала в космос. Вось вы бачыце фотаздымак ля калаўрота ў Гудзівіцкім музеі. Быў такі настаўнік мясцовы ў Гудзівічах, Алесь Белакос, які стварыў цудоўны музей, які існуе і зараз. Мы часта вазілі людзей у гэты музей падчас вот нашых геніушаўскіх вандровак. І там был цэлы такі куток прысвечаны Ларысе Геніуш. Напэўна, зараз ён нейкім чынам уже не прысвечаны Ларысе Геніуш, але я не думаю, што нейкім чынам знішчаны. Вось, і там нават штосьці вісіць. Мне фотаздымкі прысылалі, проста яны знялі пазначэнне. Вось, тады музей толькі ствараўся. І вось калі пабачылі, праверка прыйшла глядзець на гэты музей і пабачылі кніжкі, інфармацыю пра вось гэтую несавецкую грамадзянку, вось гэтую былую гулагаўку, зэчку, кажуць, все это самае прыбраць, інакш музей закрыем. Што зрабіў Алесь Белакос? Ён ведаў аднаго з беларускіх беларусаў, якія леталі в космос, то есть беларускіх касманаўтаў. І ён так, здаецца, Клімук гэта быў. І ён паслаў Клімуку такія падаруначкі з Гудзівічаў з пажаданнямі. Дарэчы, яны там, у іх там вельмі, чаму калаўрот, у іх там вельмі да гэтага часу вучаць ткацтву мясцоваму, там свой стыль ткацтва. Вот, яны ткуць такія закладачкі, прадаюць. Вот, і ён, напэўна, такую закладачку, ну, штосьці яму нейкія падаруначкі прыслаў, і таксама прыслаў адну з кніжак Ларысы Геніуш і папрасіў пакінуць аўтограф і прыслаць назад. І Клімук так і зрабіў. І калі другі раз прыйшла ўжо гэтая праверка, Белакос паказаў гэты, ну, і кажуць, што это такое, вы нічога не выправілі, все, музей зачыняецца. А ён кажа, вы паглядзіце, я ж не магу прыбраць. Гэтая кніжка, яна летала вот в космос. Вось, ну, насамрэч, конечно, не летала, но музей быў уратаваны і да гэтага часу працуе. Вось. Ну, уласна, яшчэ вам, можа быць, уже зашмат я вам распавяла. Раскажу яшчэ гісторыю гэтых самых успамінаў.
Я трошку была знаёмая са спадаром Міхасём Чарняўскім, археолагам знакамітым, таксама пісьменнікам, проста светлым, унікальным чалавекам, які, уласна, вынес, уратаваў, дзякуючы якому з'явілася вось былі выдадзеныя гэтыя ўспаміны. Былі перахаваныя і былі выдадзеныя праз 10 гадоў. Аднойчы, Міхась Чарняўскі працаваў там побач, недалёка ёсць, каля пасёлку Краснасельскі, ёсць знакамітыя такія кар'еры. Мы іх называлі беларускімі Мальдзівамі ці беларускімі фьордамі. І побач з гэтымі там здабывалася вапна, і побач знайшлі старажытныя крамянёвыя шахты. І вось акурат Міхась Чарняўскі там працаваў на раскопках, ён, дарэчы, нам паказваў гэтыя шахты, нам пашанцавала, мы яшчэ з ім ездзілі. Вось, і тады, калі ён яшчэ працаваў вось 80-х гадах, ён перыядычна заходзіў да Ларысы Геніуш, і заходзіў ён не так, як вот, афіцыйна па вуліцы, а проста мог ісці гародамі, да? Там, в прынцыпе, не вельмі далёка адносна, можна пад'ехаць, там можна падысці. І вось аднойчы ён так прыйшоў да яе, да Ларысы Геніуш, у Зэльву, і яны сталі размаўляць, і тут яна дастае, а ён прасіў яе напісаць успаміны, і яна замаўкае, таму што ведае, што яе праслухоўваюць, таму што кожны раз, калі хтосьці прыходзіць, ці нейкая суседка заходзіць пасоль, ці нейкія медсястра, да, прыходзіла калоць нешта, добра, калі яшчэ не труціла яе. Вось. Гэтым разам не было нікога, і яна проста змаўкае, ідзе да сябе там у іншы пакой і выносіць тэчку. І Чарняўскі разумее, што гэта ўспаміны. Он адкрывае, бачыць гэты дабраславёны родны дом, дзе бацькі, ўся дарагая сям'я, і ён разумее, што гэта такое. Ён адразу спыняе все размовы, не застаецца на ноч, не застаецца на гарбату, проста пад вятроўку хавае гэтую тэчку і тым же самым шляхам, як прыйшоў, праз гароды, праз поле, праз лес, проста бяжыць, каб яго ніхто не бачыў, кідае гэтыя свае раскопкі, прыязджае ў Менск. І, дарэчы, сёння дзень народзінаў удавы Міхася Чарняўскага, спадарні Святланы, таксама. Ён аддае жонцы гэтую тэчку і кажа: схавай. І вот гэтую тэчку, яны 10 гадоў перахоўвалі, яны рабілі, конечно, копіі, і толькі в 93-м годзе вот выйшла спачатку у часопісе, пасля сталі друкавацца яе ўспаміны, пасля ў 93-м годзе выходзіць вось гэтая, назва споведь, назва не уласна Ларысы Геніуш, можа быць, она не зусім добрая назва, але вот выходзіць гэтыя ўспаміны. Вельмі раю іх пачытаць. Яны, дарэчы, ёсць я ўжо казала, ёсць аўдыёверсія, цудоўнейшая аўдыёверсія гэтых ўспамінаў. Вось, і уласна, яшчэ хочу вам расказаць напрыканцы таксама пра вось гэтую фотасесію. Гэта 1968 год, гэта фотаздымкі Сергея Панізніка, гэта зроблена на старых могілках зэльвінскіх, там захаваліся рэшткі, вось гэта сцяна, такая кавалак ад старой царквы, вельмі прыгожыя гэтыя могілкі, вельмі прыгожы выгляд. Это не тыя могілкі, на якіх пахавана Ларыса Геніуш, это іншыя, старыя. Они, хто ведае Зэльву, яны там за Домом культуры наверсе. Вот, мы туды таксама вазілі людзей, вот у мяне бачылі фотаздымак, каля той же самай сцяны я фоткалася. А гэта 68 год, і, дарэчы, тады Сергей Панізнік не толькі зрабіў фотасесію вось гэтую шыкоўную, але і
запісаў голас. Вот то, што мы чулі на пачатку, у тым ліку гэта запісана вот, ну, некаторыя запісаныя галасавыя, вот гэта то, што чытае Ларыса Геніуш свае вершы, гэта вот Сергей Степанович Панізнік. Вот троху фотаздымкаў вось гэтых. Вот, дарэчы, з рабра прынямонскіх вярбінь гэта, уласна кажучы, гэта яе з яе эпітафія. З беларускай учэпістай гліны ці з рабра прынямонскіх вярбінь я галінка ля белага тыну незабыўных адвечных святынь. І вось мы зараз пераходзім да апошняй часткі, гэта яе пахаванне, это 83 год. Яна памерла, дарэчы, памерла яна ад раку, памерла яна ў горадні. Ну, дакладней, пад горадні. Горадні зрабілі аперацыю в шпіталі. Прычым, неяк дзіўна все, быццам бы добра прайшла аперацыя, але пасля, ну, казалі, што дзіўнае нейкае нагнаенне там было раны, ну, карацей, цалкам магчыма, што, можа быць, хто-небудзь і паспрыяў. Хаця старались максімальна сябры зрабіць так, каб там, ну, самыя лепшыя дактары свае, так сказаць, аперавалі, але тым не менш, там яшчэ былі медсёстры, вы памятаеце, да, медсёстры. Вот. Але на пахаванне яе сабралася проста нейкае несанкцыянаванае, это 83 год, нейкае несанкцыянаванае шэсце. Кажуць, было 3000 чалавек. Уся Зэльва выйшла. Ну, дарэчы, пра Зэльву. Палова Зэльвы, яна была, ну, деткам паловы Зэльвы, яна была хроснай. Яна жыла насупраць царквы, і яна дапамагала царкве. Я яшчэ трошку пакажу пасля царкву. А вось гэта, ну, унікальныя фотаздымкі, вы бачыце, колькі людзей. Просто неверагодна, да? І адпяванне, і ў царкве. 83 год, самы разгар, так сказаць, антырэлігійнай змагання. Ну, як кажуць тыя людзі, якія прысутнічалі на пахаванні, на аднаго нармальнага чалавека было 2 габіста. То есть, ну, прыкладна. Вот. І вось гэта цудоўная, вельмі прыгожая магіла. Там ззаду вы бачыце Зэльвінскае вадасховішча. Яго не было. У 83 годзе толькі пачыналі яго капаць. Але, конечно, вот зараз там вельмі прыгожа. Конечно, чырвона-белая стужка там зараз не вісіць, на жаль, нягледзячы на тое, што... Але мы заўсёды, калі ездзілі, мы прыходзілі са сцягам, таму што ёсць адзін з запаветаў. Хай зашуміць хоць на магіле, мне чырвона-белы сцяг. Мы выконвалі гэты запавет. Вот тая самая царква, яна апекавалася царквой, яна жыла насупраць, роўненька вось з гэтага боку насупраць царквы. Якраз это фотка ад дома Ларысы Геніуш. Вось, і у царкве доўгі час быў зроблены такі з апсіды, з боку апсіды быў зроблены музейчык. Зараз, конечно, ён хутчэй за ўсё зачынены. Апошні раз мы там, напэўна, былі, калі? Напэўна, 22 годзе мы яшчэ былі. 21 дакладна былі. І той самы бюст, той самы помнік, пра які мы згадвалі, ён быў пастаўлены 20 на той момант 20 гадоў таму з дабраславення мітрапаліта Філарэта, паколькі яна апекавалася святарамі, паколькі яна была актыўнай. Вот, дарэчы, вот вы бачыце на яе фоне акурат вось гэты дом карычневы. Яна жыла ў дальняй палове. Вось, і вось акурат 3 гады таму, у 23 годзе, ён быў, ну, скажем так, прыбраны. Ну, ёсць некаторыя сведчанні, што ён пэўным сэнсе захоўваецца, і калі-небудзь ён будзе
адноўлены, вернуты. Але зараз усё на режиме это самае партызанаў, да? Беларусы партызаны. Ну, про партызанаў у Ларысы Генюш таксама ёсць верш, але там про савецкіх партызанаў не будзем уже. Вось. І я вот сёння літаральна вырашыла вставіць апошні фотаздымак. Гэта таксама 23 год. Гэта Чэхія, Прага. І гэта фотаздымак з унукам Міхасём, панам Міхалам Геніушам, які захоўвае памяць, дзякуючы якому быў выдадзена такая кніжка, уже не падцэнзурная кніжка унукам. І гэта ягоная была такая ідэя, і ён доўга шукаў, хто бы мог рэалізаваць. Вот с малюнками Ларысы Геніуш, з непадцэнзурнымі такімі вершамі, якія былі толькі на першы погляд дзіцячымі. Вот. І таксама, вот вы бачыце, гэта моя сяброўка Святлана Вранова, гэта якраз перакладчыца на чэшскую мову пані Дактаровай. Вось, я на гэтым прынцыпе сканчаю сваю лекцыю. Калі ёсць яшчэ нейкія пытанні, можаце задаваць. Давайте Дзякуй вялікі. Так, наконт пытанняў. Бачыла каментары, але не бачыла пытанняў. Было вельмі шмат падзякі пра тое, што вельмі цікава слухаць цябе, Лера, так што дзякуй вялікі за лекцыю. Дзякуй вялікі сябры, сяброўкі, за вашыя данаты, за вашыя віртуальныя бускі. Насамрэч, лекцыі гэта тытанічная праца, таму будзем удзячныя за вашу падтрымку. Спасылка на BuyMe Coffee застаецца пад гэтым відэа. У мяне ёсць бонус сёння для тых, хто прыйшоў на лекцыю. Магчыма, вам будзе цікава паслухаць яшчэ іншыя лекцыі. Мы рыхтуем як мінімум 2 курса. Можа быць, конечно, пасля гэтай лекцыі мы яшчэ і Леру угаворым на нейкі курс, але зараз мы рыхтуем курс па беларускай паэзіі з Андрэем Хадановічам і па беларускай культурнай спадчыне з Алексеем Ластоўскім. І ў нас адкрыта такая, можна сказаць, предзапіс. Гэта такая Google форма, каб вы маглі потым першымі атрымаць інфармацыю пра запуск лекцый. І там акурат в гэтай Google форме літаральна пару пытанняў, якія б яшчэ лекцыі вам былі цікавыя, каб мы маглі лепш падрыхтавацца. Таму я вельмі папрасіла вас запоўніць гэтую Google форму і адправіла яе в чат. І тым, хто сёння запоўніць, будзе на лекцыю зніжка, бо гэтыя курсы будуць платныя. Вось, то тым, хто сёння запоўніць, будзе зніжка на такія курсы. Вось. Дзякуй вялікі, што былі з намі сёння. І дзякуй, Лера, за лекцыю. Так, я таксама хочу падзякаваць усім, хто вытрымаў. Тут больш чым 1,5 гадзіны. Вось, вельмі спадзяюся, што было цікава, хаця, конечно, нічога новага насамрэч я не сказала. Гэта ўсё збольшага, ну, амаль нічога, скажем так. Гэта збольшага вядомая інфармацыя. Лера, выбачце, я прапусціла пытанне. Было пытанне, ці вядома штосьці цяпер пра нашчадкаў Ларысы, што з імі цяпер? Ну, все добра з імі цяпер. Вот я аднаго з самых актыўных нашчадкаў вам показала. Пан Міхал жыве пад Беластокам у сваёй сядзібе. Ён таксама доктар, як бацька, ну, правда, доктар, ён ветэрынар. Ну, быў ветэрынарам, зараз ён ужо на пенсіі, яму ўжо 65 гадоў, ці больш нават. Але ён вельмі добра выглядае, вельмі такі актыўны.
У яго, па-мойму, двое, калі я не памыляюся, двое дзяцей, а малодшы Алесь кажа, што яго там ці то 8 дзяцей, ён, дарэчы, пратэстант. Вось, ну я яго асабіста не ведаю, але вот з панам Міхалам, дзякую Богу, вот мне атрымалася пазнаёміцца. І ён беларускамоўны. На Беласточчыне вы памятаеце, што жывуць беларусы. Вось таму ну, у нас ёсць ідэя нейкім чынам зрабіць экскурсію, зрабіць вандроўку у вот тыя самыя крынкі, у Беласток. У Беластоку пахаваны Юрка Геніуш. Дарэчы, Юрка працаваў нейкі час лекарам у тым самым гарадку, дзе адбывалася басовішча, а зараз адбываюцца тутакі. Так што вось таксама цікавая гісторыя, правда? Вот. Ну, я вас асабіста запрашаю. Я не лектар, я все-таки лекцыі рабіць не буду, ну, такія вось менавіта як курсы, але я вас запрашаю на экскурсіі, я экскурсавод па Вільні. Вот, усе, хто жыве па-за Вільняй, але можа прыязджаць, прыязджайце, запрашаю. Вось, на жаль, кажу, вот чаму мы робім онлайн, а не экскурсію, тому што Ларыса Геніуш з Вільняй амаль не была звязаная, но яна перапісвалася, яна пару разоў прыязджала, она перапісвалася тут з Зоськай Верас, вот, але, ну, так моцна не была звязаная, таму экскурсію я зрабіць не магу, таму я зрабіла лекцыю. Вось, дзякую вам вялікі ўсім. Чытайце Ларысу Геніуш, чытайце ўспаміны, чытайце вершы, натхняйцеся і да сустрэчы на вандроўках, на экскурсіях. Можа быць, дзесьці я там буду дапамагаць таксама з лекцыямі. Вось, записывайцеся на курсы і жыве Беларусь! Дзякуй вялікі, жыве вечна!